Карціны 14 мастакоў з Аўстрыі прадстаўлены ў нашай краіне ўпершыню. З іх толькі мастак Альберт Хофман ужо наведваў Мінск са сваёй персанальнай выставай. В выставочном проекте «Музыка и свет» собраны работы художников из Австрии и Белоруссии, которые объединены любовью к музыке. И в этом проекте можно увидеть работы самых разных жанров, стилей, направлений, и портреты, и пейзажи, символические работы, концептуальные. Беларусь на выставе прадставілі 11 мастакоў. У карцінах аўстрыйцаў яны знаходзяць шмат агульнага з уласнымі работамі, а некаторымі замежнымі калегамі нават захапляюцца. Мне очень понравились работы Альберта Хоффмана, австрийского художника. Я никогда его раньше не знал, и для меня это было открытием. Очень интересные портреты, живописные. Усім даўно вядома, што мастацтва лечыць душу. Выстава «Музыка і святло» цудоўны таму прыклад. Сейчас в связи с ситуацией на планете, с вирусом, люди имеют меньше возможности путешествовать, в том числе и меньше возможности путешествовать за искусством. И замечательно, что искусство может путешествовать и приезжать к нам и делиться своим национальным колоритом, своим настроением с белорусскими зрителями. Выстава «Музыка і святло», арганізаваная Нацыянальным цэнтрам сучасных мастацтваў, працягнецца да 1 лістапада.